Зенона Станиславовича Поздняка. Я его зараз зачитаю. Куропаты, 2012 год. Дорогие земляки, сябры, вітаю вас у День дзядоў у Беларусі і шкадую, што не магу быць сярод вас. У наступным годзе спаўняецца 25 гадоў з дня адкрыцця курапатаў. Тады гэтае адкрыццё скаланула ўсё грамадства, і адсюль з курапацкіх расстрэльных ямаў узнялася наша нацыянальная воля. Быў створаны народны фронт, падняты сцяг беларускае адраджэння. Грамадства перамянілася і засведчыла, што яно жыве, не гледзячы на ноч камунізму. Адраджэнне, падтрыманае лепшымі людзьмі Беларусі, прывяло да гістарычнай перамогі, за якую 200 гадоў змагаліся шматлікія пакаленні беларусаў. 25 жніўня 1991 года Беларусь здабыла дзяржаўную незалежнасць. Такая ёсць сувязь паміж памяццю пра генацыд і свабодай. Адносіны да продкаў вызначаюць ступень жыццёвасці грамадства. Курапаты – гэта наш нацыянальны мартыралог і народны магільнік, дзе расійскія энкавэдзісты расстралялі, забілі і закапалі каля чвэрці мільёна нашых людзей. Цяпер гэта народны мемарыял, дзе стаяць прынесеныя на плечах крыжы, і па задуме ён мусіць быць вечным. У барацьбе паміж сабой за ўладу маскоўскія камуністы вымушаныя былі раскрыць палову праўды і сказаць пра рэпрэсіі 30-х гадоў. Але ж гэта былі толькі словы, якія спасылаліся на агульнага кшталту дакументы і не абапіраліся на рэчавыя доказы. У курапатах намі былі знойдзены гэтыя рэчавыя доказы генацыду, выяўленыя рэшткі забітых простых людзей, трупы ахвяраў, гільзы і кулі энкавэдзістаў. Гэта ёсць непасрэдная ўліка масавага забойства, неабвержная падстава для рэальнага суду над расійскім камунізмам за злачынствы супраць чалавецтва. Вось чаму так шалеюць гіпісцкія ўлады ў Маскве і ў Беларусі у нянавісці да праўды пра гэтае трагічнае месца. І пакуль будзе стаяць пуцінская Масква і смярдзець лукашысцкі рэжым, датуль яны будуць старацца знішчыць і абылгаць курапаты. Будуць хлусіць, пляваць у нашу народную памяць, пракладваць аўтастрады праз могілкі, будаваць вакол курапат бардэлі і рэстараны, рынкі да казіно, ладзіць забавы і гандаль спіртным. Ім ужо цяжка нас з'есці, дык хочацца пакусаць. Але заклікаю, змагаемся супроць гэтай дрэнні, не давайма ёй сядаць людзям на галаву. Каб дрэнь адпрэчыць, дастаткова толькі нашай калектыўнай народнай волі. Хлусня вакол курапатаў точыцца грубая і вытанчаная, хітрая і шматаблічная. У афіцыйных дакументах стараюцца нават не пісаць слова курапаты. Прыводзяць фальшывыя лічбы расстраляных, спасылаючыся на фальшывых спецоў у двукосе. Імкнуцца заблытаць факты, выдумваюць неіснуючыя падзеі, ствараюць кур'ёзную міфалогію з мэтай канфліктаў і непаразуменняў. Нядаўна адна такая асоба паведаміла, што група расійская мемарыялу ў Беларусі запланавала паставіць крыж у курапатах у памяць афіцэраў польскага войска расстраляных у Беларусі. Як адкрывальнік, даследчык і кіраўнік археалагічнага даследавання курапатаў у 1988 годзе нагадваю, што на сённяшні дзень няма абсалютна ніякіх падставаў і абсалютна ніякіх археалагічных фактаў, якія б давалі нагоду меркаваць, што ў курапатах расстраляныя афіцэры польскага войска і ўвогуле якія-небудзь вайсковыя асобы чыго-небудзь войска. Тут знойдзеныя трупы толькі выключна цывільных людзей і в асноўным бедных сялян, абутых у галёшы і клееныя гумовыя бахілы. Словы аб расстрэлах вайскоўцаў выглядаюць нядобрай правакацыяй, скіраванай на скандальную навіну. Нельга выключаць, што такое злачынство магло адбыцца, і магчыма, што будучыня прыадчыняць заслуну няведання і таямніцы. Але на сённяшні дзень фактаў вайсковых расстрэлах у курапатах няма. Вельмі стараецца кантора і нашчадкі НКВД заблытаць людзей адносна колькасці расстраляных у курапатах.
Яны, відаць, думаюць, што калі будзе менш трупаў, то і меншым будзе злачынства. Таму яны спасылаюцца на думкі меркаванні розных асобаў. Але гэтыя думкі і меркаванні асобаў ёсць суб'ектыўныя, бо асобы не даследавалі магілу ў Курапатах. Існуюць дзве лічбы колькасці расстраляных у Курапатах. Адна лічба юрыдычная, другая навуковая. Абедзве правільныя ў межах сваіх методык. Але толькі адна ёсць адпаведная для статыстыкі. Згодна юрыдычнага падыходу да крымінальнай справе улічваецца толькі тое, што рэальна знойдзена на дне магілаў. Адкрытая колькасць парэшткаў была памножана на колькасць выяўленых тады пахаванняў і атрымана лічба ў сярэднім 30 тысячаў забітых. Навуковая лічба заснавана на археалагічнай методыцы, з якой вынікае, што запоўненыя даверху трупамі магілы былі ў канцы 1940-х гадоў раскапаныя на глыбіню да 2 метраў і косці з іх вынятыя. Засталіся толькі ніжныя пласты ахвяраў. Улічваючы выемку і заходзячы з археалагічнай методыкі падліку, вынікае, што за 5 гадоў штодзённых і штоночных расстрэлаў у Курапатах закапана да 250 тысяч расстраляных людзей. 250 тысяч. Вось гэта ёсць тая страшная статыстыка, якая ўкладваецца ў мільёны забітых і зніклых беларусаў. І не толькі беларусаў. За часы геноциду і расійска-бальшавіцкага панавання. Сёння я палічыў сваім абавязкам нагадаць тут, у Курапатах, пра гэтыя даўно вядомыя факты, бо пры акупацыйным рэжыме заўсёды існуе і множыцца хлусня. Шануйма пакутная магіла нашых продкаў, аберагаем іх ад вандалаў і цемры. Памятайма пра геноцид. Гэтая памяць падказвае нам, што ўвесь час неабходна думаць і, калі трэба, змагацца за нацыянальнае існаванне і будучыню народа. Гэтая памяць высвятляе нам, дзе ёсць небяспека і чаго трэба асцерагацца, каб не страціць жыццё і мець будучыню. У дзень дзядоў засяродзімся на ўсім гэтым, задумаемся над нашай гісторыяй, трагедыяй і славай, ухвалім нашых вечных дзядоў, падтрымаем сваіх і дапаможам сабе. 28 кастрычніка 2012 года, Зенон Пазняк.